У межах рэспубліканскай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці», што стартавала ў снежні мінулага года, тысячы беларускіх дзетак атрымалі святочныя навагоднія і калядныя падарункі ад прадстаўнікоў органаў улады рознага ўзроўню, прадпрыемстваў і грамадскіх арганізацый. Каб асабіста ўручыць падарункі шматдзетнай сям'і Азарчык у пасёлак Жамчужны, завітаў старшыня Баранавіцкага райвыканкама. Ларыса і Ўладзімір Азарчыкі, гаспадары дома сямейнага тыпу ў аграгарадку Жамчужны, ні разу не пашкадавалі, што ўзялі на выхаванне дзяцей, якія ў сілу розных абставінаў апынуліся без апекі сваіх біялагічных бацькоў. Спачатку яны выгадавалі сваіх траіх дзяцей, а калі тыя выраслі і раз'ехаліся, думка пра тое, што апусцелы дом можа зноў напоўніцца дзіцячым смехам, прыйшла да Ларысы і Ўладзіміра практычна адначасова. Зараз у іх сям'і яшчэ 5 дзяцей. У кожнага з іх свае захапленні, свой погляд на свет і характар. Але любыя цяжкасці можна пераадолець, калі ўдасца паказаць дзіцяці сваю шчырую любоў і жаданне падтрымаць і дапамагчы ў любой справе. У гэтым бацькі аднадушныя. В первую очередь я хочу сказать огромное спасибо родителям. Это особые люди. Воспитанием своего ребенка каждый из нас родитель – это ответственно. А ребенка со стороны – это вдвойне ответственно. Дом сямейнага тыпу ў аграгарадку Жамчужны не адзіны ў Баранавіцкім раёне. Два іншых знаходзяцца ў аграгарадках Мірны і Крошын. Усяго ў Брэсцкай вобласці 40 дамоў сямейнага тыпу, у якіх выхоўваецца каля 250 дзяцей. Шырока распаўсюджаная ў обласці такая сістэма выхавання дзяцей-сірот, як прыёмная сям'я. Колькасць іх таксама расце. А значыць, усё менш інтэрнатных устаноў. У рэспубліцы з 2010 года спынілі дзейнасць 4 сацыяльных прытулка. К этому очень трепетно относится глава государства Александр Григорьевич Лукашенко, к этим вопросам. Конечно, воспитываться в таком доме и в детском доме, конечно, большая разница. Здесь, конечно, это вот то, что есть сегодня. Всех, конечно, с Новым годом. Удачи, тепла, здоровья, блага. Побольше хороших семей, чтобы создавалось у нас, побольше, чтобы была рождаемость. Это самое главное. Ну и второе, чтобы мы воспитали прекрасное свое подрастающее поколение. Наталья Василевская, Юрий Печо, Юрий Титов, областные новины, Барановицкий район.